На Белсаце навіны пра галоўнае на гэтую гадзіну апавяду ў кароткім аглядзе. Вітаю і запрашаю. Не вызваленне, а прымусовая дэпартацыя. Гэтак Святлана Ціхановская назвала выхад з турмаў, а потым выправаджанне з Беларусі 52 палітвязняў. У Вільні прайшла прэс-канферэнцыя з удзелам некаторых з іх. Мы добиваемся, каб пры наступных вызваленнях гэта антычалавечная практыка была спыненая. Мы добиваемся таксама, каб вызваленні суправаджаліся спыненнем рэпрэсій. Таму што, на жаль, кожны тыдзень з'яўляюцца новыя палітвязні, а праваабаронцы фіксуюць пашырэнне рэпрэсій. Палітвязняў не проста вывезлі з краіны прымусова, нават не даўшы пабачыць родных. Шмат каго на дадатак забралі дакументы. Амаль усе зняволеныя згадвалі нялюдскія ўмовы ўтрымання ў калоніях ды ізалятарах. Свет просто яшчэ не уяўляе маштабаў таго, што адбываецца ў Беларусі. Тых парушэнняў правоў чалавека, тых здзекаў, гвалту усіх відаў, псіхалагічны, фізічны, сексуальны гвалт. Калі я пачну гэта ўсё пералічваць, нам 3 прэс-канферэнцый не хопіць для таго, каб усё это расказаць. Няма звестак пра лёс Міколы Статкевіча. Ён быў сярод асобаў, якіх вызвалілі з турмы. Яго таксама спрабавалі дэпартаваць у Літву. Аднак палітык адмовіўся пакідаць Беларусь, ды застаўся на нейтральнай паласе. Неўзабаве яго забралі адтуль людзі ў масках. Дзе цяпер Мікола Статкевіч, дагэтуль невядома. Вось як пракаментаваў гэта ў эфіры студыі Белсат палітычны аналітык Александр Фрыдман. Зараз ситуация у Лукашенко сапраўды складаная. Вярнуць Статкевіча ў закраты, ну так, конечно, яны гэта могуць, тое, што казаў той же прапагандыст Воскресенскі, але ізноў жа, як паглядзець на гэта амерыканцы? Ну вось толькі што дамовіліся, а ты бярэш і чалавека проста ізноў кідаеш за краты. Пакінуць яго проста ў Беларусі, каб ён быў у Беларусі на волі, ну гэта Лукашенку зусім не патрэбна, ведаючы характар Міколы Статкевіча, які там спакойна сядзець і глядзець у потолок, уласна кажучы, не будзе. Што робяць зараз беларускія ўлады? Мне падаецца, мы назіраем вось за такім сцэнарыем, які яны ўжо выкарыстоўвалі ў шмат якіх выпадках. Калі чалавек просто на пэўны перыяд знікае, а гэта, напэўна, самая жахлівая гісторыя. У Мінскім гарадскім судзе прайшло чарговае паседжанне ў справе журналіста Ігара Ільяша. Пракурор запатрабаваў для яго 4 гады пазбаўлення волі і штраф памерам 4200 рублёў. Ігара Ільяша вінавацяць паводле некалькіх крымінальных артыкулаў: дыскрэдытацыя Беларусі і спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. Падставай для абвінавачанняў сталі аналітычныя матэрыялы журналіста. Падчас паседжання Ігар выступіў з апошнім словам, у якім адхіліў усе абвінавачанні і не прызнаў віны. Вынясенне прысуду запланаванае на 16 верасня. Ігар Ільяш, муж журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай, якую затрымалі падчас стрыму на гэтак званай плошчы пераменаў у Менску і асудзілі на 8 гадоў і 3 месяцы пазбаўлення волі. Праваабарончая супольнасць Беларусі прызнала палітвязнямі 9 новых асобаў. Гэта адбылося пасля вызвалення 52 палітычных зняволеных пры пасярэдніцтве ЗША. Да таго ж стала вядома пра затрыманне журналіста Кірыла Пазняка. Яго лічаць датычным да YouTube-каналу платформа 375, які раней КДБ Беларусі дадаў да спісу гэтак званых экстрэмісцкіх фармаванняў. Камітэт дзяржаўнай бяспекі абвясціў платформу 375 экстрэмісцкую 4 верасня. За 2 дні да гэтага 2 верасня суд партызанскага раёну Менску ўжо прызнаў матэрыялы каналу экстрэмісцкімі. Экстрэмісцкі ж спіс канала яго аккаунты ў сацыяльных сетках залучылі толькі 11 верасня. Платформа 375 паўстала ў 2021 годзе. Там ладзілі дэбаты з удзелам як праўладных прапагандыстаў, так і іхных апанентаў, якія выехалі з Беларусі. Апошні эфір адбыўся ў снежні 2022 года. НАТО абвясціла пачатак аперацыі «Усход-вартаўнік», які мае ўзмацніць бяспеку на межах альянсу з Расіяй і Беларусю. НАТО запускае аперацыю «Усходні вартаўнік», каб яшчэ больш умацаваць нашу пазіцыю ўздоўж усходняга флангу. Гэтая вайсковая дзейнасць пачнецца найбліжэйшымі днямі і будзе ўключаць разнастайныя сродкі саюзнікаў, у тым ліку Даніі, Францыі, Вялікай Брытаніі, Нямецчыны і іншых. Акрамя традыцыйных вайсковых магчымасцяў, гэтая ініцыятыва прадугледжвае таксама элементы, распрацаваныя для вырашэння спецыфічных выклікаў, звязаных з выкарыстаннем дронаў.
рэгіёнаў. Усходні вартаўнік дадасць гнуткасці эмоцый нашай пазіцыі і ясна пакажа, што як абарончы звяз мы заўсёды гатовыя абараняць. Усходні вартаўнік – адказ НАТО на нядаўнюю правакацыю з парушэннем паветранай прасторы Польшчы 19 расійскімі дронамі. Яны прыляцелі ў тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Як дадаў Марк Руте, НАТО працягвае ацэньваць гэты інцыдэнт. Пры гэтым генеральны сакратар Альянсу назваў дзеянні Расіі неабдуманымі і вельмі небяспечнымі. Прадстаўнік Беларусі ў ОАН Артём Тозік на пільным паседжанні Рады бяспекі ОАН заявіў, што наша краіна адхіляе любыя абвінавачанні ў сувязі з парушэннем беспілотнікамі паветранай прасторы Польшчы ў ноч на 10 верасня. Расія таксама аспрэчвае сваю датычнасць да гэтага інцыдэнту. Між тым, паводле вынікаў пільнага паседжання Рады бяспекі ОАН, Еўразвяз, ЗША і яшчэ больш за 40 краінаў выказалі Варшаве поўную салідарнасць ды асудзілі наўмыснае парушэнне паветранай прасторы краіны расійскімі дронамі. Упершыню з пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ў краіну ў 2022 годзе тэрытарыяльная цэласнасць Польшы і адначасова паветраная прастора НАТО і Еўразвязу былі парушаныя такой беспрэцэдэнтнай і маштабнай форме. Гэтаму абуральнаму інцыдэнту папярэднічалі розныя расійскія парушэнні паветраных прастораў у мінулым. Таму Польшча ўпершыню ў сваёй гісторыі запатрабавала правядзення тэрміновага паседжання Рады бяспекі ОАН, дзеючы ў духу дыпламатыі перадухілення. Безадказныя дзеянні Расіі ўяўляюць сабой не толькі парушэнне міжнароднага права, але і дэстабілізацыйную эскалацыю, што набліжае ўвесь рэгіён да канфлікту больш, чым калі-небудзь за апошнія гады. 20-гадовы кіроўца Сааба трапіў у дарожна-транспартавае здарэнне на Менскай кальцавой аўтадарозе. Яно адбылося блізу 1 гадзіны ночы. Мужчына не даў рады з кіраваннем аўто, выехаў за праезную частку ды ўрэзаўся ў мачту асвятлення. У выніку 21-гадовая пасажырка дастаўленая ў больніцу для абследавання. Вядзецца разбор здарэння. 28-гадовы мужчына ў Менску скраў таксоўку у знаёмага ды ўрэзаўся на ёй у жылы дом. Міліцыянты кажуць, што падазраваны сядзеў у салоне аўта, пакуль ягоны знаёмы рабіў сабе тату. Аднак, не дачакаўшыся заканчэння працэдуры, мужчына забраў ключы ад транспартавага сродку, паставіў яго на сігналізацыю, ды перастаў выходзіць на сувязь. Потым ён вярнуўся да аўтамабіля, сеў за стырно і ўрэзаўся ў жылы дом. Ён быў у стане алкагольнага ап'янення. Фінал 14-го нацыянальнага конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь-2025» завяршыўся ў Менску. Галоўнай прыгажоняй краіны стала 18-гадовая Алена Кучарук з Полацку. Дзяўчына атрымала карону з белага золата з брыльянтамі, новы аўтамабіль і грашовую прэмію. Алена Кучарук – студэнтка музычнага каледжу. Як пераможца «Міс Беларусь» яна прадставіць нашу краіну на міжнародным конкурсе «Міс Свету». Першай віцэ-міс прызналі Алею Кароткую з Менску, а другой віцэ-міс Тацяну Марчук з Мазыра. Традыцыйна на нацыянальным конкурсе прысутнічаў Александр Лукашенко. Сёлета ў фінале спаборніцтва канкурсанткі выйшлі на сцэну ў мэрчы першага з цытатамі Лукашэнкі пра жанчын. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 19-й у аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.